Полацк старажытнейшы з беларускіх гарадоў. Летапісы ўпершыню згадваюць гэты крывіцкі горад пад 862 годам, а скандынаўскія сагі на некалькі стагоддзяў раней. Полацк сфарміраваўся на базе гарадзішча, якое знаходзілася на беразе ракі Палаты, каля месца яе ўпадзення ў заходнюю Дзвіну. Да 5-6 стагоддзя насельніцтва гарадзішча было балцкім. Потым сюды прыйшлі славяне. Воднымі шляхамі і рачнымі валокамі землі старажытнай Беларусі былі звязаныя са Скандынавіяй, Міжземнамор'ем і краінамі ўсходу. Росту Полацка спрыяла яго стратэгічнае размяшчэнне на гандлёвым шляху з варагаў у грэкі. Ён звязваў Балтыйскае мора з Чорным і спрыяў развіццю навакольных земляў. На тэрыторыі полацкай зямлі пазней былі знойдзены скарбы арабскіх і еўрапейскіх срэбных манет 9-11 стагоддзяў. Да 9 стагоддзя вакол Полацка аб'ядналіся іншыя крывіцкія землі. Так узнікла Полацкае княства, найстаражытнейшае вядомае дзяржаўнае ўтварэнне на тэрыторыі Беларусі. Займаючы выгоднае геаграфічнае становішча, Полацк хутка рос, багацеў і ператвараўся ў самы буйны на абшары крывічоў цэнтр рамёстваў і гандлю. У 907, 911 і 944 гадах полацкія ваяры разам з дружынамі суседзяў славян удзельнічалі ў паходах на сталіцу Візантыі Канстантынополь або Царьград. Пасля перамог Полацк атрымліваў ад візантыйцаў даніну. Першым вядомым з летапісаў князем полацкага княства быў Рагвалод. Ён меў 2 сыноў і дачку Рагнеду. Каб атрымаць падтрымку палачанаў у барацьбе за кіеўскі пасад, да Рагнеды сватаўся новгарадскі князь Уладзімір Святаславович. Рагнеда са згоды бацькі адмовілася, бо раней ужо пагадзілася на шлюб з кіеўскім князем Яраполкам. Але гэта не спыніла Уладзіміра. Сабраўшы вялікае войска з варагаў, славян і чудзей, ён рушыў на Полацк. Сілы былі няроўныя, і ў жорсткай бітве перамог Уладзімір. Палачане адступілі за гарадскія сцены і мужна бараніліся. Аднак ворагам удалося ўзяць горад прыступам. Полацк быў спалены і зруйнаваны, а Рагвалод з сям'ёю трапіў у палон. На загад Уладзіміра полацкі князь, ягоная жонка і 2 сыноў былі забітыя. Гэтыя трагічныя падзеі, вядомыя як крывавае вяселле, разыграліся каля 980 года.